урбанізацыйныя працэсы ў гарадах і мястэчках Беларусі. Прычыны урбанізацыйнага росту ў 15-16 стагоддзях. Гэты перыяд характарызаваўся хуткім павелічэннем колькасці гарадскіх пасяленняў на абшарах Беларусі, як і ў цэлым у Вялікім княстве Літоўскім. Даволі густая сетка гарадоў на землях гэтай дзяржавы складалася яшчэ ў папярэднія часы, у тым ліку і да ўтварэння Вялікага княства. Паводле даных, прыведзеных Мікалаем Ціхаміравым, у далітоўскі перыяд існавалі такія беларускія гарады, як Барысаў, Берасце, Віцебск, Гарадок, Давыдгарадок, Гомель, Гародня, Друцк, Клецк, Копысь, Лагойск, Мазыр, Менск, Мсціслаў, Наваградак, Орша, Пінск, Полацк, Рагачоў, Тураў, Усвяты і Чачэрск. Так званы спіс рускіх гарадоў дальніх і бліжніх, складзены на мяжы 14 і 15 стагоддзяў, узгадвае таксама Абольцы, Беразеўск, Быхаў, Верабеўск, Велькамір, Вільню, Гальшаны, Горваль, Заслаўе, Капыль, Кернава, Коўна, Крычаў, Крэва, Лебедзева, Ліду, Лоск, Лучын, Лукомль, Меднікі, Мейшагол, Мерач, Мікулін, Магілёў, Нямігу, Прапойск, Прылаі, Пуні, Пярэраў, Распа, Родна, Рэчыцу, Славенск, Слуцк, Смердынь, Стрэшын, Свіслач, трокі старыя і новыя, Цяцерын, Шумск. Прычым, асобныя гарады, такія як Заслаўе, маглі існаваць і раней. Такім чынам, да пачатку 15 стагоддзя ў Вялікім княстве Літоўскім у межах 1569 года налічвалася не менш як 62 гарады. Да канца 16 стагоддзя іх колькасць разам з мястэчкамі вырасла да 669. Гэта значыць, што за 2 стагоддзі колькасць населеных пунктаў гарадскога тыпу павялічылася больш, чым у 10 разоў. Прыведзеныя лічбы з'яўляюцца даволі ўмоўнымі, таму што некаторыя населеныя пункты маглі з'яўляцца ў пісьмовых крыніцах са значным спазненнем, і іх узнікненне варта адносіць на больш аддаленыя часы, чым тыя, якія пачынаюць фігураваць на старонках летапісаў. Разам з тым, не заўсёды зразумела, ці былі гарады, што ўзгадваліся да 15 стагоддзя, уласна гарадамі ці толькі крэпасцямі-замкамі. У якасці прыкладу такіх населеных пунктаў можна прывесці Быхаў, які пералічаны яшчэ ў спісе рускіх гарадоў дальніх і бліжніх. Аднак гарадскі статус, права на закладанне мястэчка, атрымаў толькі ў 1551-1552 гадах. Або Рэчыцу, дзе горад пры ўжо існуючым замку быў закладзены толькі ў 20-х гадах 16 стагоддзя. Новы этап урбанізацыі, які распачаўся ў 15 і працягваўся ў 16 стагоддзі, быў выкліканы інтэнсіфікацыяй эканамічнага развіцця дзяржавы і патрэбамі ўнутранага рынку. Гэты перыяд быў шчыльна звязаны з закладаннем таргоў, якія былі неабходныя для абмену сельскагаспадарчай прадукцыі на грошы, патрэбныя, акрамя ўсяго іншага, і для выплаты грашовай рэнты, якой з 15 стагоддзя ўсё больш пачынаюць абкладвацца сяляне. Ужо да пачатку 16 стагоддзя ў рыначны абарот былі ўцягнуты даволі значныя людскія масы, для абслугоўвання якіх дзейнасці таргоў ва ўжо існуючых гарадах было недастаткова, галоўным чынам па той прычыне, што і гарадоў было мала. У выніку ўжо ў 15 стагоддзі пачынаецца рэзкі рост колькасці гарадскіх пасяленняў, які дасягнуў свайго апагея ў 16 стагоддзі, пасля чаго пайшоў на спад. Акрамя эканамічных прычын інтэнсіфікацыі урбанізацыйных працэсаў у Вялікім княстве Літоўскім 15-16 стагоддзя спрыялі і сацыяльна-палітычныя фактары. Найперш, у выглядзе атрымання феадаламі спачатку каталіцкага, а з 30-40-х гадоў 15 стагоддзя і праваслаўнага веравызнання маёмасных імунітэтаў, што стымулявала іх імкненне да павелічэння прыбыткаў у выглядзе не толькі грашовай рэнты ад сялян, але і разнастайных гандлёвых мыт – тарговага, бочкавага, памернага.
а таксама пабораў, звязаных з дзейнасцю рамеснікаў і гандляроў моцнымі напоямі, якія канцэнтраваліся ля таргоў, як асяродкаў масавага наплыву прыезджага насельніцтва і найбольш спрыяльных месцаў збыту тавараў. У выніку пазначалася тэндэнцыя да закладання гарадскіх пасяленняў ва ўладаннях духоўных і свецкіх феадалаў, а таксама стварэнне ў вялікакняскіх гарадах так званых юрыдык, заселеных падданымі таго ці іншага феадала. З'яўленне новых прыватнаўласніцкіх гарадскіх пасяленняў закранала інтарэсы вялікага князя, паколькі стварала канкурэнцыю тым гарадам, якія знаходзіліся ў яго ўладаннях, а значыць, і змяншала яго прыбыткі. Таму для заснавання кожнага новага населенага пункта гарадскога тыпу патрабаваўся спецыяльны прывілей, а самавольнае ўсталяванне новых мэт прыватнымі асобамі строга забаранялася першым і трэцім статутам Вялікага княства Літоўскага. Акрамя таго, гаспадар забараняў засноўваць новыя таргі бліжэй чым за 3 мілі ад вялікакняскіх гарадоў, што знайшло адлюстраванне ў 14-м артыкуле Уставы Навалокі 1557 года. Клопат пра тое, каб новыя места не стваралі празмернай канкурэнцыі вялікакняскім гарадам, дзяржава праяўляла і раней. Так, Жыгімонт Стары дазволіў у 1530 годзе Яну Мікалаевічу Радзівілу ў пячкоўскім гарадку, цытата, «мястэчка садзіці і торг у суботу і карчмы меці без шкоды таргоў нашых». Аднак, нягледзячы на шматлікія абмежаванні і цяжкасці, звязаныя з закладаннем новых таргоў, колькасць іх працягвала расці. Некаторыя места засноўваліся без прывілея і толькі пасля атрымлівалі неабходны юрыдычны дазвол. Настойлівасць феадалаў урэшце мела плён. Пад націскам прыватных уладальнікаў у першы раздзел 3-го статута Вялікага княства Літоўскага 1588 года быў уключаны артыкул 29, які дазваляў засноўваць гарадскія пасяленні без спецыяльных прывілеяў і фактычна здымаў у гэтым сэнсе усе абмежаванні. Асаблівасці новага урбанізацыйнага этапу. Фарміраванне гарадской сеткі пры ўсёй сваёй інтэнсіўнасці не адбывалася на тэрыторыі Беларусі раўнамерна. У 15 і першай палове 16 стагоддзя найбольш хуткі працэс адзначаўся на захадзе, у межах Трокскага, Віленскага, Наваградскага і заходняй часткі Берасцейскага ваяводства. У другой палове 16 стагоддзя усё часцей назіралася з'яўленне гарадскіх пасяленняў на абшарах усходніх ваяводстваў – Менскага, Полацкага, Віцебскага, Мсціслаўскага і ўсходняй часткі Берасцейскага. Аднак дасягнуць такой густаты, як на захадзе, гарадская сетка да канца 16 стагоддзя тут так і не змагла. На нераўнамернасць сеткі гарадскіх паселішчаў уплывала некалькі фактараў. Геаграфічнае асяроддзе, вялікія лясныя і балоцістыя масівы на ўсходзе і поўдні, неаднолькавая заселенасць і эканамічны ўзровень заходняй і ўсходняй частак Беларусі і, нарэшце, фактар пастаяннай знешняй пагрозы. Разам з тым, і ў межах усходніх ваяводстваў гарадскія пасяленні канцэнтраваліся далёка нераўнамерна. На паўночным захадзе Менскага, паўднёвым захадзе Полацкага і Віцебскага, а таксама захадзе Мсціслаўскага ваяводства густата гарадской сеткі была даволі значнай і набліжалася да паказчыкаў захаду Беларусі. Найбольшая шчыльнасць гарадскіх пасяленняў назіралася ў басейнах сплаўных рэк, асабліва Нёмана, Вілі і Буга, Двіны, па якіх вёўся гандаль з заходнімі краінамі, што выступалі ў якасці асноўных спажыўцоў сельскагаспадарчай прадукцыі беларускай вёскі.
Колькасны прырост новых гарадоў у Беларусі адбываўся ў 15-16 стагоддзях галоўным чынам за кошт невялікіх населеных пунктаў, мястэчак, ад агульнаславянскага места, горад, якія з'яўляліся найбольш прымітыўнай, першай стадыяй гарадскога развіцця, хаця і мелі ўсе асноўныя рысы сярэднявечнага горада. Мястэчкі выступалі ў якасці адміністрацыйных і гаспадарчых цэнтраў невялікіх сельскагаспадарчых раёнаў, дробных вотчын, валасцей, старостваў. Яны развіваліся з таргоў і згуртаванняў рамесніцкага насельніцтва, побач з феадальнымі замкамі і неўмацаванымі дварамі, на месцы ці побач з ужо існуючымі вёскамі і нават на незаселеных месцах. Узнікненне мястэчак абумоўлівалі патрэбы, звязаныя з абслугоўваннем ажыўленых камунікацыйных шляхоў, забеспячэнне начлегам, пракорм і гэтак далей, а таксама наяўнасць асяродкаў рэлігійнага культу. Часам мястэчкі ўзнікалі побач з ужо існуючымі гарадамі. Спецыфічныя функцыі мястэчак па абслугоўванні лакальных сельскагаспадарчых рынкаў, а таксама іх вялікая шчыльнасць, што абумоўлівала значную канкурэнцыю, перашкаджалі ўзбуйненню падобных населеных пунктаў. Колькасць дамоў іх, як правіла, не перавышала 250-300. Невялікія памеры абумоўліваліся яшчэ і тым, што функцыі гарадоў выконвалі буйныя пасяленні, якія ўзніклі і набылі значнасць у папярэднія часы, на першай хвалі урбанізацыі. Ужо ў грамаце вялікага князя Казіміра за 1444 год у ліку 15 лепшых гарадоў вялікага княства называліся Берасце, Віцебск, Гародня, Менск, Наваградак, Полацк, Слуцк. Найбуйнейшымі з іх з'яўляліся Віцебск, Полацк, Берасце і Менск, якія ў 1551 выплачвалі ў гарадскі скарб больш за 100 коп грошаў. Такую ж суму выплачвалі ў сярэдзіне 16 стагоддзя таксама Магілёў і Пінск. Паказальна, што амаль усе буйныя гарады 16 стагоддзя выступалі як адміністрацыйныя цэнтры значных тэрытарыяльных адзінак. 4 сталіцы ваяводстваў, 2 буйных паветаў, 1 сталіца княства. Акрамя адміністрацыйнага статуса вялікіх гарадоў, іх памеры абумоўліваліся таксама зручнасцю геаграфічнага становішча. Магілёў, напрыклад, у Аршанскім павеце не з'яўляўся значным адміністрацыйным цэнтрам. Аднак, дзякуючы выгаднаму размяшчэнню на суднаходным Дняпры, па памерах апярэдзіў цэнтр павета Оршу, які знаходзіўся ў менш зручным месцы. Адносна нешматлікую групу ў параўнанні з дробнымі гарадскімі пасяленнямі складалі і сярэднія гарады, куды да сярэдзіны 17 стагоддзя ўваходзілі Шклоў, Быхаў, Орша, Мсціслаў, Наваградак, Кобрын, Нясвіж, Слонім, Барысаў, Бабруйск, Клецк, верагодна таксама Крычаў, Тураў, Мазыр, Друя і Камянец. Некаторыя з іх былі вядомыя як значныя гарады яшчэ да 15 стагоддзя, Наваградак, Слонім, Тураў і іншыя. У той час як шэраг падобных гарадоў узнік пазней, пры вядомых здаўна замках-крэпасцях Быхаў, Дзесна, а такі горад як Друцк раней за 15 стагоддзе не ўзгадваецца наогул. Інтэнсіўнасць урбанізацыйных працэсаў на Беларусі ў 15-16 стагоддзях выявілася не толькі ў хуткім колькасным росце новых гарадскіх пасяленняў, але і ў даволі шпаркім павелічэнні іх насельніцтва. Па колькасці насельніцтва самым вялікім на Беларусі быў Полацк, у якім на пачатак 16 стагоддзя жыло прыкладна 10 000 чалавек. У Берасце ў канцы 14 стагоддзя жыло каля 2000 чалавек. То ў 1566 годзе амаль 6 000, а ў сярэдзіне 17 стагоддзя больш за 10 000. Калі ў 1552-1555 годах домаўладальнікаў у Пінску было 654, то ў 1648 годзе іх налічвалася ўжо 5-6 000.
У Клецку колькасць дамоў вырасла са 150 у 1552 да 490 ў 1645 годзе. У 16 стагоддзі ў Гародні, Менску, Наваградку жыло прыкладна па 4-5 тысяч чалавек. Малых гарадоў і мястэчак з насельніцтвам да 1-3 тысяч на пачатак 17 стагоддзя на тэрыторыі мелася ўжо больш за 300. Рост колькасці насельніцтва прыводзіў да змены колькаснага крытэрыю вялікіх і сярэдніх гарадоў. У выніку такі населены пункт, як Наваградак, адзначаны ў сярэдзіне 15 стагоддзя ў спісе лепшых гарадоў. Да канца 16 стагоддзя апусціўся да разраду сярэдніх, у той час як да ўзроўню вялікіх гарадоў падняліся Пінск і Магілёў. Значэнне апошняга асабліва ўзрасло пасля страты вялікім княствам літоўскім на пачатку 16 стагоддзя Смаленска. Да сярэдзіны 17 стагоддзя сярэднім горадам зрабілася былое мястэчка Клецк. На практыцы, аднак, абсалютныя колькасныя памеры таго ці іншага горада вялікага княства маглі не супадаць з яго рэальнай значнасцю. На ўкраіне, напрыклад, гарады ўвогуле вызначаліся меншымі памерамі, што тлумачыцца, верагодна, меншай шчыльнасцю насельніцтва ў цэлым. Падобныя рэгіянальныя асаблівасці маглі існаваць і ў Беларусі, дзе адносна невялікія ў параўнанні з найбуйнейшымі гарадамі дзяржавы населеныя пункты мусілі на пэўных этапах свайго існавання выконваць функцыі рэгіянальных цэнтраў, у тым ліку і гаспадарчых. Такія гарады могуць разглядацца як вялікія толькі ў параўнанні з малымі гарадамі і мястэчкамі рэгіёна, якія ўцягвалі ў сферу свайго ўплыву толькі дробныя сельскагаспадарчыя раёны, а таксама сярэднімі пасяленнямі, што не мелі рэгіянальнага значэння, але рынак якіх ахопліваў лакальныя рынкі некалькіх ці некалькіх дзясяткаў мястэчак. Шляхі папаўнення гарадскога насельніцтва. Папаўненне насельніцтва гарадоў ажыццяўлялася некалькімі шляхамі. У шэрагу выпадкаў гараджанамі станавіліся жыхары вёсак, асабліва ў выпадках закладання новых гарадскіх пасяленняў на месцы сёлаў альбо пашырэння межаў таго ці іншага горада, які паглынаў суседнія вёскі, як, напрыклад, сяло Рылоўцы каля Гародні, што ўтварыла ў горадзе вуліцу з той жа назвай. Перасяляліся ў гарады і жыхары больш аддаленых вёсак, асабліва тыя, што валодалі рамесніцкімі спецыяльнасцямі. Часта ініцыятыва па перасяленні вяскоўцаў у гарады належала феадалам, якія арганізоўвалі іх у прыватныя юрыдыкі. Даволі масавай з'явай было і самавольнае перасяленне сялян, асабліва вольных, пахожых, а часам і асабіста залежных, якія спадзяваліся знайсці за гарадскімі сценамі паратунак ад свавольнай улады паноў. Такая крыніца папаўнення насельніцтва гарадоў была даволі звычнай, паколькі ўжо ў 16 стагоддзі вярхоўная ўлада пры выдачы прывілеяў на заснаванне асобных гарадскіх пасяленняў агаворвала іх засяленне толькі людзьмі вольнымі, пахожымі. Аднак гэтыя прадпісанні сістэматычна парушаліся, а спрыялі парушэнням інтарэсы як гарадоў, так і іх уладальнікаў. Часам гарадская ўлада сама заплюшчвала вочы на перасяленне сваіх залежных сялян ва ўласныя ж гарады, як у выпадку з прыгоннымі каралеўскай эканоміі, якім вялікі князь дазволіў у 1526 годзе заставацца ў Гародні, куды яны перад тым перасяліліся. Нярэдка на абарону ўцекачоў станавіліся гарадскія магістраты. У 1499 годзе баяры полацкай зямлі скардзіліся на полацкіх мяшчан, а таксама войта, што хлап'ё іх, невольныя і рабы і іншыя людзі втекают до войта и до мешан, и они их им не выдают, а хотят их правом немецким судить. Прымаў феадальна-залежных сялян-уцекачоў з феадальных маёнткаў і магістрат Вільні. З нагоды чаго гаспадар выдаў у 1547 годзе кампраміснае рашэнне аб 3-гадовым тэрміне, на працягу якога магчымае было вяртанне збеглых падданых. У той жа час асобы, якія пражылі ў горадзе 3 гады,
«Вжо при месте застать им мают вечне, и вы их оттоль выводить и не маете». На будучае вызначаўся 10гадовы тэрмін вяртання ўцекачоў. Рашэнне не закранала толькі халопаў і нявольніц, катэгорыі, якая ў той час ужо пакрысе знікала. Адмаўляліся выдаваць уцекачоў таксама войты Камянца ў 1514 годзе і Менска ў 1586. У прыватнаўласніцкіх гарадах у абарону збеглых сялян выступалі ўладальнікі. Так, у пачатку 16 стагоддзя супраціўленне вяртання ўцекачоў, што шукалі прытулку ў Ляхавічах, аказала адміністрацыя ўладальніка места віленскага ваяводы Альбрэхта Гаштаўта. Нярэдкімі былі выпадкі перасялення ў гарады выхадцаў з іншых гарадоў і нават замежжа. Найбольш часта фіксаваліся ў інвентарах гарадоў выхадцы з Польшчы і маскоўскай дзяржавы. Аднак сустракаліся ў беларускіх гарадах таксама ўраджэнцы больш аддаленых краёў – немцы, шатландцы і нават французы. У шэрагу населеных пунктаў існавалі цэлыя вуліцы, што атрымалі назвы па нацыянальнай прыналежнасці насельнікаў. Напрыклад, нямецкая вуліца ў Берасці ці татарская вуліца ў Менску. Пачынаючы з канца 14 стагоддзя, у буйных беларускіх гарадах, такіх як Берасці і Гародня, з'яўляюцца яўрэі, якія атрымлівалі ад вялікіх князёў спецыяльныя прывілеі, што рэгламентавалі іх пражыванне ў гэтых населеных пунктах. У 16 стагоддзі яўрэі складалі тут ужо даволі значную частку насельніцтва. У 60-х гадах гэтага стагоддзя ў Берасці пражывала 10% яўрэяў, у Гародні 8%, у Кобрыні 9, у Пружанах 4 і гэтак далей. З канца 16 стагоддзя яўрэі пачалі сяліцца і ў мястэчках, дзе яны пераважна выступалі ў якасці арандатараў корчмаў, млыноў, гандлёвых мытаў і іншых крыніц прыбытку. У мэтах прыцягнення новых пасяленцаў у гарады іх уладальнікі карысталіся практыкай закладання часовых воль ці слабод для новапрыбыўшага насельніцтва, вызваляючы яго ад падаткаў на сваю карысць. Напрыклад, падчас закладання мястэчка Барань у 1598 годзе у капыскіх уладаннях Крыштофа Мікалая Радзівіла тыя людзі, якія прыходзіць будуць, атрымлівалі 14 гадоў волі. Хоць гэта тычылася толькі чужакоў, якія не з'яўляліся падданымі князя. У той жа час, пры заснаванні ў 1586 годзе мястэчка Смалявічы, вольнасць абяцалася ўсім прыбываючым як чужакам, так і падданым князя. Падобныя ж волі выдаваліся і асобам, перш за ўсё, вядома ж, свабодным, што напаўнялі вялікакняжскія гарады. Важным крокам на прыцягненні насельніцтва ў гарады служыла наданне ім самакіравання, магдыбургскага права, якое ў канцы 14-16 стагоддзяў атрымалі Берасце, Гародня, Наваградак, Полацк, Менск, Віцебск і іншыя населеныя пункты. Прыватныя асобы таксама актыўна дабіваліся магдыбургскага права для сваіх гарадоў і мястэчак. Так, у 1590 годзе Крыштоф Радзівіл надаў самакіраванне Любчы, што з'явілася аргументам для вярбоўкі мяшчан з Менска і Наваградка, якія маглі папоўніць колькасць любчанцаў. З гэтай мэтай жыхары Любчы атрымалі ад князя даручэнне, каб у месце яго каралеўскай міласці Менскім людзей добрых, захавання добрага і месцкіх звычаяў свядомых да месца майго любецкага вербавалі. Падобную ж агітацыю планавалася праводзіць і ў Менску, прычым з парадай як найпатаемней тыя справы рабіць, каб ад урады перашкоды не было. Для прыгонных сялян гарады з самакіраваннем былі тым больш прывабнымі, што гарантавалі дадатковую абарону ад былых уладальнікаў з боку магістрата. Акрамя таго, падобныя гарады вызваляліся ад усіх ці шэрага феадальных павіннасцей, што значна аблягчала падатковае становішча жыхароў. Прававое становішча таго ці іншага горада ў сувязі з набыццём ім магдыбургскага права не заўсёды супадала з яго рэальнай гаспадарчай ці адміністрацыйнай значнасцю.
У выніку здаралася, што дробныя гарадскія пасяленні, у якіх гарадскія рысы выяўляліся менш поўна, набывалі самакіраванне і лічыліся гарадамі, у той жа час, як даволі значныя гарады, без магдыбургскага права, у тым ліку і цэнтры буйных адміністрацыйных адзінак, лічыліся фактычна мястэчкамі. Падобная сітуацыя знайшла адлюстраванне, напрыклад, на карце Вялікага княства Літоўскага, складзенай Тамашом Макоўскім па замове Мікалая Крыштофа Радзівіла-Сіроткі і выдадзенай у Амстэрдаме ў 1613 годзе, альбо ў статуце 1588 года. Аднак на практыцы пры размежаванні тых ці іншых гарадскіх пасяленняў улічвалася іх рэальная гаспадарчая і адміністрацыйная значнасць, а таксама памеры. Функцыі гарадскіх пасяленняў. Апроч гаспадарчых і адміністрацыйных задач, гарады Вялікага княства Літоўскага выконвалі ў 15-16 стагоддзях таксама ролю рэлігійных, культурных і ваенных цэнтраў. Буйныя гарады з'яўляліся месцамі знаходжання епархій – Наваградскай, Полацкай, Турава-Пінскай, Уладзіміра-Берасцейскай і асяродкамі канцэнтрацыі цэркваў і манастыроў. У Наваградку і Менску звычайна знаходзіліся заходнерускія мітрапаліты. У буйных гарадах размяшчаліся таксама найбольш значныя каталіцкія кляштары. У 16 стагоддзі гарады і мястэчкі былі цэнтрамі пратэстанцкага руху. Значэнне гарадоў як культурных цэнтраў абумоўлівалася значнай колькасцю ў іх рамеснікаў розных спецыяльнасцей, як тых, што выраблялі шэдэўры матэрыяльнай культуры, ювеліры, дойліды і гэтак далей, так і занятых у сферы, звязанай з духоўнай культурай, скамарохі, музыканты, батлеечнікі і іншыя. У 15-16 стагоддзях закладаюцца царкоўныя і прыватныя бібліятэкі. Пры праваслаўных брацкіх школах і езуіцкіх калегіумах узнікаюць тэатры. З развіццём у 16 стагоддзі ў Беларусі кнігадрукавання у гарадах і мястэчках засноўваюцца друкарні, найбольш вядомымі з якіх з'яўляюцца друкарні ў Берасці, Нясвіжы і Лоску. На глебе гарадскога жыцця развіваліся ідэі асветы. Тут жылі і працавалі выдатныя мысліцелі свайго часу. Францыск Скарына, Сымон Будны, Лаўрэнцій Зізані і іншыя. Важную ролю адыгрывалі гарады ў сістэме абароны Вялікага княства Літоўскага ад знешняга ворага. Землеўладальнікі, мяшчане разам з феадаламі мусілі несці вайсковую службу ў складзе паспалітага рушання. Падаткі з гарадоў служылі важнай крыніцай папаўнення грашовых сум, якія шлі на ўтрыманне наёмнага войска. Тут жа выраблялася зброя і вайсковая амуніцыя. Гарадскія сцены служылі асноўным фарпостам, на які прыпадаў цяжар ваенных кампаній. На гараджан ускладаліся функцыі па абароне і ўзнаўленні ўмацаванняў. Практычна кожны гарадскі жыхар у выпадку патрэбы станавіўся воінам. Гарадская міліцыя выступала ў якасці важнага атрыбута беларускага сярэднявечнага горада, як вялікакняжскага, так і прыватнаўласніцкага. Яна прымала актыўны ўдзел не толькі ў знешніх войнах, але і ў магнацкіх усобіцах. Калі на пачатку 15 стагоддзя галоўная небяспека для Вялікага княства Літоўскага пагражала з паўночнага захаду, то разгром крыжакоў пад Грунвальдам у 1410 годзе з аднаго боку і актывізацыя маскоўскай дзяржавы і крымскага ханства ў канцы 15-го з другога паспрыялі перанясенню асноўнага цяжару знешняй барацьбы на ўсходні і паўднёвы напрамкі. Таму найбольшую актуальнасць у 15 стагоддзі набыло ўмацаванне ўсходніх і паўднёвых гарадоў – Полацка, Віцебска, Гомеля, Мазыра і іншых – якія з'яўляліся найбольш моцнымі цытадэлямі дзяржавы. У той жа час на паўночным захадзе Беларусі, адным з самых бяспечных рэгіёнаў Вялікага княства, моцныя цытадэлі гублялі сваё былое значэнне.
што выявілася ў адсутнасці знешняга пояса абарончых умацаванняў вакол такіх гарадоў, як Гародня, Ваўкавыск, Наваградак, Ліда, Слонім і іншых, ролю цытадэлі, у якіх выконвалі толькі адносна невялікія замкі. Як правіла, не было сцены вакол мястэчак, якія не валодалі дастатковымі фінансавымі магчымасцямі для іх узвядзення. Выключэнне складалі толькі асобныя мястэчкі, такія як Мір, Свіслач або Любча, што належалі найбуйнейшым магнатам Вялікага княства Літоўскага. Тыя ж населеныя пункты, якія ўзнікалі ў 16 стагоддзі побач з вёскамі ці неўмацаванымі дварамі, зазвычай не мелі нават замкаў. У сувязі са змяненнем ролі былых дзядзінцаў як агульнагарадскіх цытадэляў і ператварэннем іх ва ўладальніцкія замкі, а таксама ў сувязі з пашырэннем эканамічных функцый гарадоў у 15-16 стагоддзях назіраюцца змены ў гарадской планіроўцы. Цэнтрам горада ў гэты час пакрысе робіцца не дзядзінец-замак, як было раней, а гандлёвая плошча, рынак, дзе знаходзіліся найбольш важныя будынкі грамадскага прызначэння і куды сыходзіліся галоўныя і самыя заселеныя вуліцы. Найбольш яскрава праявіліся змены ў планіроўцы тых гарадскіх пасяленняў, якія былі заснаваны не раней, чым у 15 стагоддзі, у той час, як у больш старажытных гарадах, дзе існавалі пэўныя планіровачныя мадэлі папярэдніх часоў, назіраліся рысы біцэнтрычнасці. Такім чынам, у развіцці гарадоў 15-16 стагоддзяў назіраўся новы этап, які характарызаваўся з аднаго боку іх хуткім колькасным ростам, вылучэннем на першы план эканамічных функцый і актыўным уцягваннем у сферу гаспадарчага ўплыву гарадоў сельскай акругі, і з другога боку набыццём гарадамі пэўнай прававой самастойнасці ў выніку атрымання некаторымі з іх магдыбургскага права. Гарады гэтага часу не толькі з'яўляліся заканамерным параджэннем эканамічнага развіцця краіны, але і самі ў меру сваіх магчымасцей пачалі гэтае развіццё вызначаць. Далёка не ўсе гарады 15-16 стагоддзяў у аднолькава роўнай ступені здолелі праявіць усе свае функцыі. Аднак у іх назіралася большая, чым у папярэднія часы, уніфікаванасць з пункту гледжання наяўнасці гэтых функцый.